Добрый день, Вітольд. Прывітанне. Скажите, калі ласка, чаму вы сюды прыйшлі і ваша мэта, з которой вы сюды прыйшлі пастаяць? У нас маюцца пабудаваць яшчэ адзін цэх шкловаты. Я прыйшоў сюды з пратэстам. Нам дастаткова і той ваты, і тая не патрэбная для Бярозаўкі, а тым больш другі цэх. Ну, акрамя таго, гэта месседж у некалькіх накірунках. Па-першае, месседж нашим жыхарам горада Бярозаўкі. Пратэставаць трэба да таго, калі пабудуюць гэты цэх, бо потым пачнуцца маніпуляцыі, калі пачынаюць біць на жаласць. Ну, мы ўжо пабудавалі, куды ж гэта ўсё дзенем, трэба змагацца менавіта цяпер. Гэта месседж людзям Бярозаўкі пра тое, што мы пабачылі на свае ўласныя вочы. Пісаць Лукашэнку бессэнсоўна. Ён сам загадаў гэта зрабіць. Лабістаў у нас, у простых грамадзян, няма, акрамя нас саміх. Калі мы не абаронім самі сябе, нас ніхто не абароніць. Гэта месседж тым, хто хоча паставіць гэтую шкловату. Не думайце, што пройдзе ўсё шыта-крыта, ціха, мірна. Гэта толькі прыклад. Толькі пачатак. Метады мы на вас знойдзем. Гэта яшчэ перасцярога гэтым людзям, што вось я, Вітольд Ашурак, выйшаў сёння з мірным пратэстам. Не думайце, што ўсе такія мірныя людзі. Знойдуцца гарачыя головы, якія падкінуць не толькі калёсы. Не дай Бог такое адбудзецца, але я гэтага не выключаю. Таму што у размовах з нашымі людзьмі гучалі увогуле радыкальныя меркаванні. Маўляў, вы сваімі лістамі, сваімі плакатамі нічога не зробіце. Пакуль іх проста не спаліць. Гэта месседж яшчэ і людзям, якія не зразумелі нічога. Позна будзе, калі вашыя дзеці захварэюць на рак, будзе позна. Танней пратэставаць зараз. Сёння 26 красавіка, сёння 34-я гадавіна чарнобыльскай трагедыі. Я бачу, тут у вас написано «Шкловата наш Чарнобыль». Гэта сапраўды так, гэта такі лакальны Чарнобыль. Што гэта азначаюць гэты два чарапы у вас на вашым плакаце? Дарэчы, гэта можна разглядаць як два корпуса шкловаты, а можна разглядаць як вынік гэтай шкоднай вытворчасці. Гэта тое, ува што мы пераўтворымся, калі будзем маўчаць, калі дазволім з намі абыходзіцца так, як з намі абыходзяцца. Тут асабліва разумныя людзі ў Бярозаўцы тлумачаць, адстойваюць шкловату такім чынам, што вось гэта, маўляў, прасоўныя месцы, куды вы тых людзей дзенеце. Што вы мяркуеце, якая можа быць альтэрнатыва шкловаце на нашым шклозаводзе? А я ведаю гэтых людзей. Проста ў гэтых людзей, ведаеце, у гэтых людзей бізнес завязаны са шкловатай. Яны атрымліваюць са шкловатай прыбытак. Яны не за 60 гэтых працоўных месцаў змагаюцца. Яны змагаюцца, каб тое масла не знікла з іхнай скібы хлеба. Альтэрнатыва ёсць. Альтэрнатыва сёння гэта экалогія. Гэта проста пераход да шкляной тары і адмаўленне пластыкавай тары. Гэта тое,
Гэта тая нішу, якую можа заняць наш завод. Без страт экалагічных, з вялікім прыбыткам. У нас пад бокам лідскі піўзавод. Адно ўжо гэта гарантуе нам попыт на гэтую прадукцыю. Вось. І я ўпэўнены, што калі завод яшчэ за заснавальнікам Столлер пачынаў з гэтага, вось, то яго поспех можна паўтарыць зараз. Ну і што, можа, вы б хацелі сказаць жыхарам Бярозаўкі вось у гэтую звязку, гэтым вот тэмай? Я хочу просто пораить не гублять оптимизм. Другі цех ще не побудований. Ми можемо паўплываць на гэтую ситуацию. Зрэшты, мы можем паўплываць і на першую школу. Там могуць быць абсталяваныя самыя лепшыя сродкі абароны навакольнага асяроддзя. Чаму гэта не робіцца? Таму што мы не патрабуем. Я вам кажу, метады мы на іх знойдзем. Знойдзем усё разам. Дзякуй вялікі. Калі ласка. Віталь, як ти думаєш, ти долучиш? Можна плакати нема, ми його не бачили. А те, що ми бачили, то ви не. Файно. Нарисовано. А у нас еще один есть. А, так ти ж он другий намалював? Не намалевал, ну это самое, и дыхта, и папира.